А якая роля вось наведвальнікаў у гэтай выставе? Можна сказаць, канешне, кожны з наведвальнікаў з'яўляецца сустваральнікам праекта, бо мы просім усіх, хто можа, заходзіць у нашы спецыяльныя кабінкі для споведзі, застаўляць там свае якія сакральныя рэчы. Канешне, ёсць нейкі адбор, і куратары будуць абіраць самыя цікавыя па нашай думцы споведзі, якія будуць потым змешчаны вось на гэтых вялізных красных холстах, на палотнах будзем там змяшчаць. Ну і таксама мне падаецца, што гэты эксперымент, ён вельмі цікавы для самога ўдзельніка. Я, шчыра кажучы, магу сказаць па собственным досведзе, калі я вельмі доўга, 2 тыдні думала пра тое, чым же я гатовая прызнацца. Пры гэтым гэта ж усё ананімна, ніхто не ведае, хто гэта піша. І мне падаецца, што вось у сучасным жыцці гэта вельмі дорага і карысна. Літаральна на 5 хвілін спыніцца і падумаць пра сябе, нейкім там чынам паглыбіцца ў свае думкі, можа, ў свае мары ці нейкія свае праблемы. Мне падаецца, што такі сучасны рытм не дае нам часу застацца на адзін з сабой. Гэты праект, можна сказаць, што гэта такая, з аднаго боку, нават псіхалагічная тэрапія. Бо вось нават зараз я ўжо бачыла некалькі прызнанняў наконт таго, што людзі там ненавідзяць свайго бацьку ці маці. Гэта рэчы, з якімі яны жывуць ўсё жыццё. Магчыма, вось тое, што яны змаглі гэта прагаварыць і прапісаць, можа, нейкім чынам яшчэ такі тэрапевтычны.